гостях у нас директор Красненской средней школы Наталья Владимировна Бурак. Привитание! Добрый день, поважанные карлічане. Добрый день, Катя. Скажите, калі ласка, что мы сегодня будем готовить? Ну, калі готовим по-беларуску, то и почать хотелось по-беларуску. Ведаеце, окунулась в свое дзяцінства любимый твор Якуба Коласа «Новая земля». И там есть такая частка раніца ў нядзельку. Сегодня у нас раніца ў пятницу, але пачнем з раніцы ў нядзельку. День был святы, яшчэ ад рання, блінцы пякліся на сняданне. При печи з чапялою стояла маці, под рукою таўкліся дзеці, заміналі, але смяяліся, спявалі, услон заняў сваё ўжо месца, а ім стаяла дзежка цеста. Ну і гэтак далей. Калі гаварыць пра беларускую страву, то, напэўна, гэта бліны, традыцыйная страва, ну і рыхтавалася яна з верашчакай. Ну, сучасная назва гэтага блюда мачанка. Гавораць, што у беларусаў заўсёды простыя стравы, але ну не заўсёды. Калі гэта такое застолле багатае, застолле святочнае, а нядзелька гэта святочны дзень, святы, таму і гатаваць будзем по-багатаму. Ніколі стол беларускі не абыходзіўся без хлеба. Таму сёння паспрабуем спячы з вами хлеб, той, які пяклі нашы бабулі. Такого у нас яшчэ не. Ну, гэта не будзе хлеб з печы, не будзе гэта хлеб на капустным лісце, абчым трохі далей, але ён будзе максімальна прыбліжаны да того хлеба, які ели нашы продкі. Ну і, напэўна, пачнём. А что нам спатрэбіцца ўвогуле? Ну, для того, каб прыгатаваць верашчаку, абавязкова патрэбна домашняя каўбаса. Такая. Свиная домашняя колбаса. Крыху грудинки, вот она такая у нас крыху прикопченая, с приправами, ну и кавалочек свинины. Обовязково у верашчаку добавлялись грибы. Я тут подрыхтовала такие грибы з магазина, які можна пайсці і купіць, калі няма лясных. Але так пашанцавала, што у мяне трохі захаваліся і лясныя грибы, сушаныя. Ну, не з'елі мы падчас постных. Як ведала. Не пайшлі яны у стравы, якія я гатую на свята Хрыстова нараджэння. Вось крыху засталося лясных сухіх грибоў. Яны такі асаблівы аромат, бодар дадаюць гэтай страве. Ну, вось цибульки, приправы, крыху муки. Мука у меня тут двух видов, так само. Буду говорить чаму. Ну і можна пачынаць. Скажите, калі ласка, чаму вы вырашылі звязаць сваё жыццё менавіта са сферай адукацыі? Ведаеце, ну, такое пытанне для мяне не зусім простае, таму што, ну, калі чэсна сказаць, я заўсёды марыла быць урачом. Ну, калі я расла, вучылася ў школе, ў тыя часы, ну, найбольш пачэсныя такія прафесіі, гэта была прафесія настаўніка і урача. Ну, на жаль, мае родныя мяне не падтрымалі ў гэтым выбары. Ну, там былі свае прычыны. А другой дарогі для сябе я не бачыла. На працягу ўсёй вучобы ў школе у мяне былі вельмі таленавітыя, вельмі цікавыя настаўнікі. Гэта былі настаўнікі такога сталага ўзросту, і маладыя настаўнікі. І таму, ну, было чаму павучыцца. Гэта была такая вельмі романтычная прафесія. Таму і стала настаўнікам. Ну, вось толькі ніколі не магла зразумець, чаму гэта я стала выкладчыкам рускай мовы. Хаця вучылася ў беларускамоўнай школе, беларуска сама. І, ну, але вось так, руская мова. Напэўна, гэта была вялікая любоў да рускай літаратуры класічнай. Больш, чым да мовы, да літаратуры класічнай. Вось. Вельмі любіла біялогію. Ну, вось так стала філолог, выкладчык рускай мовы і літаратуры. Не бачыла другой дарогі для сябе, і гэта было пачэсна, гэта было вельмі романтычна, гэта было цікава для мяне.
Ну, гэта добра, што гэта было цікава, і вы нездарма прыйшлі ў гэту вось прафесію. А з якімі цяжкасцямі сутыкнуліся ў пачатку сваёй прафесійнай дзейнасці? Ведаеце, цяжкасцей хапіла. І не толькі гэтыя цяжкасці, трэба сказаць, яны не толькі у тыя гады, калі працаваць толькі стала, былі цяжкасці. Цяжкасці кожны дзень. Школа гэта асаблівы такі свет. Нават кажу, што гэта такі арганізм асаблівы. Там заўсёды ёсць цяжкасці. Там заўсёды утульна, цёпла, добра, але там хапае цяжкасці. Ну, па-першае, вельмі было так адказна, цяжка рыхтавацца да урокаў. Урокаў было многа, вучні былі таленавітыя. Трэба было адпавядаць. Малады, яшчэ не ўсё ведаеш. Ну, таму было цяжка. Расла маленькая дачушка. Вось, прыехала ў Карэлічы далёка ад роднай хаты. Вось тут мы прыехалі на радзіму мужа. Ну, было непроста. Але вы ведаеце, у той час я цяпер азіраюся назад, думаю, чаму мы нічога не бояліся? Ну, таму што ў нас было жыццё ўперадзе, таму што мы былі разам, у нас была сям'я, і ну, нічога не было страшна. Мы праз усе цяжкасці крочылі наперад. У нас было жыццё, мы былі маладымі, і было ўсё цікава. Як кажуць беларусы, да? У беларусаў няма ісці назад, у іх ёсць ісці ўперад, разварочвацца і зноў ісці наперад. Так і у вас. Так, толькі наперад ішлі. Вось таму, ну, было цяжка, было нелёгка. Вось, працавала у школе нумар 2, гэта была вялікая школа, вялікія класы, было класнае кіраўніцтва, дзяцей было многа, ну, таму многа работы было многа сшыткаў, у філолага заўсёды многа сшыткаў. Трэба было чытаць, перачытваць літаратуру класічную, ну, таму і дзень, і паўночы. Працэс гатавання у нас ужо пайшоў, так? Зараз к чему мы переходим? Ну, пакуль там готуется наша мачанка, мы замесим цеста для хлеба. Я заўсёды выкарыстоўваю для хлеба вось такую пшанічную муку. Яна грубага памолу, гэта цельнае зерне. Таму хлеб атрымліваецца вось такі, якім карысталіся нашы продкі, бабулі, як рабілі муку. Пожали зерня, обмолотили, завезли на мельницу, вот табе и мука. Вот яна и такая мука у нас. До речі, усе продукты, якімі я карыстаюся, гэта наших белорусских вытворцаў. Так само и мука гэта. Купляйте белорусская. Дастаткова танная, вельмі якасная, мне яна заўсёды падабаецца. Ну, для того, каб приготовать сапраўдны хлеб, готую его на закваску. Можно, конечно, приготовать закваску и самому, але это вельмі такі працаёмкі, вельмі такі цяжкі процесс. Ну, цяпер можна яе і купіць, і ажывіць, актывізаваць, и уже выкарыстоўваць такую готовую закваску. Ну, пачнём. Крыху трэба воды, теплой воды. Ну, вось, добавляем теплую водичку у наш посуд. Заўсёды добавляем мёд. До речі, мёд у меня свой. Трымаеце пчол. Ёсць у мяне такое хобби, вельмі люблю попчалярыць. Калісьці у бацькоў былі пчолы, і калі мама не стала, я іх привезла сюды і займаюся так само. У мяне іх немного, моих дзяўчатак, вельмі люблю за імі назіраць, займацца з імі. Ну і вы ведаеце, для сябе, калі вось такі грэчлівы мядок збяром, дык ніколі не лішнія. Тому дети любят, тому добавляем у наш хлеб, ну, ложку столовую, не вельмі много, как он не был, солодкий меду. Разводим мед и добавляем сюда муку. А воколе пчол тяжко трымаць? Ну, это вельмі, ведаете, я думала, что это, ну, коли батьки займались, я думала, ой, ну что же это ж не корова,
корова, что там з імі, жывуць сабе ды Сена жывуць. рыхтаваць не Сена трэба. не трэба, дарыць не трэба, ведаеце, ну вельмі клапатлівая, цікавая, але вельмі клапатлівая справа. Вось, вельмі клапатлівая і цяжка. Трэба і у зіму іх увесці, ну, не ўсе нават не выжывуць сем'і. Потым навучылася іх і раздзяляць, размнажаць. Ну, цікавая вельмі У справа. вас мусить нават такі костюм спецыяльны. Абавязкова, я баюся, калі яны кусаюцца, там мне падарылі мае родныя такі прафесійны касцюм, камбінезон, каб я да іх хадзіла, не баялася, і тады мы з імі ўжо можам працаваць. І, да, вельмі люблю, вот ужо яны лятаюць, збіраюць мёд, у гэтыя выхадныя трэба будзе ім дабаўляць рамачкі. Ну, навучылася, калі тата быў, мама, потым, калі тата не стала, мама 8 гадоў сама, пакуль жыла і займалася, ну, я навучылася. Это добра, калі справа прыносіць радасць і задавальненне. Задавальнение, гэта так. Ну што ж, добавили сюды муку і нашу закваску, якая рыхтуецца таксама на такой муцы. Яе можна захоўваць у халадзільніку і потым яе ажыўляць. Ёсць закваски, якім і па 10 гадоў, і болей. Вось калісьці нашы бабулі оставляли маленькі кусочак цеста у дзежцы. Гэта была іх закваска. Тады добавляли, расстойвали і по 10 А што значыць ажыўляць? Ну, трэба добавить туды мёду, ну, цукор добавляли, и водички теплой, и яе кормить, 2-3 дзянёчкі добавлять по ложцы муки. Цікаво. Цікаво. Вот такой, да, такой муки, ну, только не вышэйшага гатунку, а вот такую цельную муку. Далей, ну, вельмі люблю добавить сюды наш белорусский хлеб. Добавляю его много. Коли хочется бородинского хлеба, можно и коляндру, але я ее не вельмі люблю. Я добавляю заўсёды насенне ільну, и так само добавляю его много, не шкадуючи. Бренд не толькі Калініцкага района, але і ўсёй Беларусі. Усей Беларусі. Это вельмі смачно. Ну и добавляю насенье слонечника, крыху экзотики добавила, и кунжута. Нічого, гэта так само корисно. И корисно, и крыху такой добавила экзотики. Ну и все. Крыху добавим сюда масло слонечникового, олею. Олей можно добавлять любой, який хочется. Кто любит оливковый, кто любит рапсовый. Ну, на свой смак. На свой смак. До речі, вельмі смачний хліб отримується, коли додавати масло слонечника, олей, не рафінований. Ось такий з ароматом. І тоді хліб отримується саме такий от водовий його. Так. Далі треба посолити. Коли солим, тут треба вельмі так акуратно. Хлеб повинен быть крыху соленоватый, а не пересолить, не шмат. Ну, тому мы так дадим крыху такой опары постоять. Ему треба попрацовать. Когда готовим хлеб на заквасці, то это такой процесс долгий. И 4 годины, и 5 годин повинно тесто постоять. Ну, тады будем домешивать. А пакуль працуем з хлебам, працягваем нашу размову далей. Вось праца з дзецьмі, яна непростая. Усе потым ведаюць, а вы яшчэ і кіруеце цэлым калектывам. Адкуль у вас столькі сіл? Ну, не ведаю. Дзе вы гэта натхненне бярэце? Ой, натхненне і ў той самой працы, і ў сям'і. Таму што прыходзіш у школу, там добрый коллектив, там дзіцячыя вочки, там столькі ўсяго цікавага. Дзень адпрацаваў, імкнешся да хаты, імчышся. Там таксама чакаюць родныя, блізкія, ты, каго любіш, муж. Асаблівыя моманты, калі дзеці прыязджаюць, у хаце шумна, весела. Ну, у нас
нас есть внучачка Вера, и это для нас такое натхнение, это такое счастье для нас. Тому вось, ну, гэта і дае сілы. Вельмі любім усе жывёл. Дома жыве 2 котика. У деток таксама ёсць і собака, і кот. І калі ўсе прыязджаюць, у нас вельмі весела, цікава, шумна. Ну, і вось гэта і дае сілы. Дае сілы жыць, працаваць. Ну, жыццё оно такое кароткае, і так много трэба паспець, а то ли сілы. Моя мама заўсёды говорила, калі ляжешь на диване, ты уже помер. А калі хочешь жить, трэба бегчы, імкнуцца, стараться. Як кажуть, чоловік живе, покуль працуе. Пакуль працуе, гэта правда. Гэта сапраўды. Калі патрэбен сваім блізкім, калі патрэбен, ну, калі ён патрэбен, тады ён і жыве. А наконт працы, раскажыце ўвогуле в работе самой школы. Можа, праекты, якія цікавыя, есть, супрацоўніцтвы? Ну, наше кіраўніцтва раённае у аддзеле адукацыі заўсёды нам гаварыла, што кожная школка, нават невялічкая, сельская, павінна неяк знайсці, абраць свой твар. Я так, выканаўца, думаю, ну як же это, што ж абраць, куды ісці? І, ведаеце, ўсё здарылася зусім знянацку. Я такі чалавек, ну, у сям'і ўсе заўсёды мы праваслаўныя, хадзілі ў царкву. І так здарылася, што з местнымі святарамі заўсёды складваліся такія некепскія адносіны. На работе своя команда, там у мяне ёсць такія аднадумцы, такі накірунак духоўна-маральнае выхаванне, патрыятычнае, грамадзянскае. Для мяне гэта ўсё у адным. Вось. І у нас уже такі быў недрэнны вопыт работы ў гэтым накірунку. Это і работа валанцёраў. Потому что я лічу, калі ты не зрабіў у дзень хоць нейкую маленькую добрую справу, ну то дзень не дзень. Конечно. Заўсёды трэба дапамагчы таму, хто чакае цябе дапамогі. Неважна, хто гэта чалавек, жывая некая істота, неважна. Трэба дапамагчы. Заўсёды гэтаму вучым і дзяцей. І вось так атрымалася, што асабліва калі з'явіўся у нас отец Дмітрий Жабот Ірэй, ён вельмі такі малады, цікавы у плане такой адукацыйнага такога руху. Вось. І ён яшчэ больш нас пацягнуў за сабой. Вось. І вельмі цікавыя праекты рэалізоўваліся. Гады 2 таму мы, вось такая з'явілася у нас такое жаданне паўдзельнічаць у канферэнцыі ў горадзе Гродна. Гэта 10-я гімназія, якая носіць імя мітрапаліта Філарэта, нашага героя беларускага. І вось абралі такую тэму ўспамін сучаснікаў пра яго. Ну і наш батюшка Дмітрий кажа, поедем дзе? Гэта яго была абитель Жыровіцкая, гэта яго месца, дзе ён працаваў, дзе ён жыў, дзе ён існаваў. І мы туды паехалі, вось ён там нам такую экспедыцыю туды арганізаваў. Ведаеце, цэлы дзень мы там былі. Гэта незабывальныя моманты для нас дарослых і асабліва для дзяўчынак, якія працавала над гэтай тэмай. Яна Дудук, гэта наша выдатніца, такая вельмі цікавая дзяўчынка, яна таксама ходзіць у царкву, ведае ўсё пра праваслаўную веру хрысціянскую. І вось было так цікава. Мы гаварылі з рэктарам семінарыі мясцовай, отец Віктор. Ён нам столькі усяго расказаў. Стравы паспрабавалі ў іх сталовай.
ведаеце, гэта быў пост, ну, было вельмі цікава, нас завялі у святыя святых, у іх музеі, паказалі старынныя, іх такія старажытныя кнігі, іконы. Такі вельмі цікавы дзень быў, ну і ён быў плодатворны, таму што мы там столькі ўсяго пачулі новага. Хаця наши субяседнікі казалі: ой, а што ж мы можам пра митрополита сказаць? Владыка уже, ну, про его все сказано. Конечно. Конечно. А потом яны такие миленькие вспомины, але такие теплые, душевные, что, ну, и, ведаете, это выступление Яны было вельми таким продуктивным. Яна заняла другое место на этой конференции. И, ведаете, мы уступили только одной дзяўчынцы, яна сама гродненская дзяўчынка, яна дочка мясцовага святара, яе дзядуля асабіста ведаў владыку Філарета, тому там уже, ну, зразумела, что так, а мы другое место заняли. Вось. Ну и много было цікавых таких справ, много. И потом, коли нам пропонували подрыхтовать материалы для не поудельничать у конкурсе на премию, есть такой конкурс, есть такая премия владыки Філарета. Ну, мы сели с коллегой, ды обагулили наш опыт в этом напрамку. И мы туды заявлялись целой группой творчей, у тым ліку и наши, я, и моя наместник, и отец Дмитрий. И мы, для нас это было вельми нечакано, але мы атрымалі першую премию. Намаганні не былі дарэмнымі. Так што вось гэта супрацоўніцтва, это много вельмі цікавых спраў, і валанцёрская, і мы ездзім і у дамы, дзе жывуць людзі састарэлыя разам з отцом Дмітрыем. Ён, дарэчы, такі чалавек не жадны, у яго заўсёды столькі падарункаў, ён столькі аддае. На мой погляд, кожны святар павінен быць таким. Ён столькі аддае людям, жывёлам. Вось есть такое у нас место, куды тоже так само, ну, калі ёсць час, туды мы ездзім. Так вось отец Дмитрий і там стараецца дапамагчы. Вось, ну, я лічу, што першая і галоўная мэта у школы гэта не даць веды навучыць. Навучыць матэматыцы, не, фізіцы, ну, ці якім другім, біялогіі, хіміі, не. Па-першае, дабываць веды самім, пад кіраўніцтвам старэйшых. Ну і галоўнае гэта выхаваць іх людзьмі. Вось. Выхаваць іх людзьмі. Ну, зусім не важна, будзе наш вучань трактарыстам, будаўніком, ці ён будзе галоўным урачом, ці ён быў чалавекам і ніколі не забываў, што ён чалавек. А вось наконт чырвонай зоркі героя. Таксама такі, ну, цікавы, вельмі важны быў аб'яўлены праект, і конкурс, и проект, и конкурсная это была справа. Вот нас запросили, мы не отказались и удельничали. Нам у Гродно, як и многим школам нашей области, уручили хрустальную зорку для того, как мы знайшли могилы наших ветеранов и прибрались там. Провели некие мерапрыемствы, даведаліся побольш про человека, які, скажем так, абараняў нашу родную Беларусь і загінуў ці ў гады Великай Отечественной, ці нават уже у мирный час. Вось. Ну і калі мы взяліся за гэту справу, дык некі трохі стала мне незразумела, каму ж гэту зорку прымацаваць. Ветеранаў мы сваіх ведаем. Ну, не ўсе магілы мы ведалі, дзе знаходзяцца. Вы ведаеце, у нас шмат настаўнікаў ветеранаў, былых нашых настаўнікаў, калег,
и их только человек 7 ці 8, а яшчэ ж і другие есть ветераны. І я ось так подумала і вирішила, що треба нам яшчэ знайсці спонсорів і купити яшчэ 10 зорок. Каб нікому не было крыўдна, калі прыходзіш на могілкі, здалёк было відаць, што гэта чалавек, які аддаваў жыццё за наше мирное будучае, за тое, што мы цяпер жывём, працуем, радуемся. Вот. Я вельмі удзячна старшыні нашага СПК Юрію Александровичу. Ён адразу ж згадзіўся стаць у нас спонсором. Крыху было так цяжкавата даговориться з нашим заводом Неманом, але яны сказали, ўсё мы вам зробім, пачакайце крышку, не сёння, не завтра, послезаўтра. І ўсё, ведаеце, зрабілі нам 10 прыгожых чырвоных хрустальных зорак, мы іх забралі, і вось таксама разам з отцом Дмітрыем мы гэтыя шукалі магілы, мы іх чистили, прибирали, наколькі гэта было магчыма, і крапілі гэтыя зоркі. І вось калі цяпер прыходзіш на могілкі запольскія ці пагорскія, здалёк відаць, дзе пахаваны ветэран. І яшчэ быў такі момант вельмі такі цікавы, які закрануў маю душу. Звонил некий мужчина, и все потребовал, как именно я ему отказала по телефону. А меня то не было, то было занятое нечто. И таки он дочакался, что я ему отказала. И это оказался сын одного из ветеранов, який уже, он каже, я уже не могу туда приехать. Были мои родные, были мои знакомые, его сфотографовали, показали, и он так дяковал. Вот это самая великая была такая подяка за нашу эту справу. И все робили разом с детьми. Все разом с детьми. И в вынику у нас было 3-е место у областном конкурсе. Нам гэты диплом уручали. Калі працуеш, тады атрымліваецца ёсць вынік. Калі гэта робіш з душою, калі гэта цікава, калі гэта... Вось так. Ось так, это благородная справа, и не намагается быть. Есть еще такая цікавая рэч у нас у школе. У нас есть еще театр Батлейка, які працуе, які развивается, есть там душа, это наша, он называется Батлеечный театр благословения. Детки наши такие актеры. Вот, и мы так само ездим не только у нас у районе, нас запрошали и у Новоградок, нас запрошали и у Слониме. Дети працавали на 5 спектаклей подряд для усей гимназии імя Сінічкіна, того, что, гэта цікава, гэта прыгожа, мы такие артисты, и Валентина Александровна Арабей кіруе, яна таксама творчы такі чалавек, і яшчэ і рукадзельніца, яна ўсе куклы робіць сама. Вось гэта такая дорога, такая сцяжынка ў нашай школе, про якую я могу гаварыць доўга. Это ўсё цікава, і гэтым мы жывём, гэта ўсё вельмі нам падабаецца. Увогуле на нашым караліцкім раёне я ведаю шмат дзе. Кожны робіць сабе сваю батлейку. Вось гэта настолькі распаўсюджана. І працягваем нашы традыцыі беларускія і захоўваем для будучага пакалення. Хлеб мы вымесілі. Калісьці вось такі прыгожы хлеб адпраўлялі на капустны лісток ці на кляновыя лісты. И давали ему расстояться 4-5, а то и 6 гадзін, калі цяплей, то ён хутчэй падыходзіў. Вось, мы так само его крыху дадзім яму вот цяпер папрацаваць і адпачыць. Ніякую форму мы не будем. Вот на такую. Прикрыем его рушничком и хай працуем.
і зараз до нашої начинки, поки вона готується, ми спечемо блины. Далее у Якуба Колоса про блины, такие ноздреватые, пышно узнятые, будем спробовать, как отримались такие. Вось вы казали, что у школе вам подобалася біологія. А откуль узникла вось гэта любоў да філалогіі? Яна яшчэ ў дзяцінстве ўзнікла. Калі я ходила яшчэ у школу, пришла в школу, и у нас у школе працавала директором Татьяна Ивановна. Яна была филологом, правда, белорусским филологом. Яна была вельмі таленавітым і цікавым чалавекам. Яна вельмі хораша спявала, играла на мандаліне. Вось. І з самага ранняга дзяцінства да вучня прывівала ў нас любоў да роднай беларускай літаратуры і паэзіі. І вось, з самых нават з пачатковых класаў я ўспамінаю, як мы рабілі такія вельмі цікавыя канцэрты. Настаўнікі спявалі і ігралі вось на інструментах, а мы, і хор быў у нас, а мы чыталі вершы. Вось у мяне, я запомнила, надоўга, бо гэта такая вялікая частка новай зямлі, пачаткі. А гэта сяброўка вучыла раніца ў нядзельку. Калі рэпеціравалі, то запаміналі тое, што і сябры вучаць. Вось. Напэўна, адтуль вось гэта любоў і да філалогіі, чытаць заўсёды любіла. Чытаць заўсёды любіла, яшчэ калі была маленькая, мае старэйшыя сёстры заўсёды прывозілі, як бы гэта не гучала цяпер банальна, прывозілі падарункі кнігі. Рэчы, ёсць, захаваліся некалькі кніг да гэтых дзён. На іх выраслі і мае племяннікі, і мае дзеці, і цяпер моя унучка таксама носіць у ручках гэтую кніжку, адну і другую. Адна называецца «Вясёлыя рабяты», а другая «Лужайкіны казкі». Мы ўсе ведаем вершы, уся сям'я ведае вершы і казкі з гэтай кніжкі «Лужайкіны казкі». Яна такая ўжо вельмі патропаная, танюсенькая, але мы яе захоўваем як зяніцу вока. Вось мне дзяўчаты, мае сёстры дарылі заўсёды кніжкі. Тата іх падшываў такой, калі яны былі тоненькія, такую стопачку. І вось таму любоў была прывівалася яшчэ з ранняга дзяцінства да кніг, да чытання. Гэта сапраўды быў лепшы падарунак. Такая простая рэч, а такая каштоўная. А вось такое пытанне як да настаўніка. Што патрэбна зрабіць, каб урокі былі цікавымі? Ведаеце, я думаю так, трэба прыйсці да дзяцей, трэба стаць амаль што на іх узровень, ці крыху іх падняць да свайго ўзроўню, вось так, раўны з раўным, і цікава пабудаваць урок крэатыўна, каб ім было цікава. І каб не настаўнік працаваў, а каб дзеці захацелі працаваць самі. І веды дабывалі самі, адкрывалі для сябе нешта новае. Тады будзе цікава, і дзеці будуць ісці на урок з задавольненнем. Увогуле, што бы вы прапанавалі маладым спецыялістам, якія толькі становяцца на свой прафесійны шлях? Ведаеце, цяпер такі час вельмі складаны. Я прапанавала быць вельмі моцнымі, ніколі не здавацца. І калі вы абралі гэты цяжкі шлях, я ніколі не скажу, што быць настаўнікам гэта лёгка. Гэта вельмі цяжка. І патрэбна выпрацаваць у сабе нейкі такі вось стрыжань. І ніколі не здавацца, ніколі не быць здраднікам. Оставаться у прафесіі, як бы цяжка не было. Таму што калі ты абраў шлях настаўніка, гэта прызванне, гэта не проста месца, куды ты прыходзіш зарабляць грошы. Гэта не пра настаўніка. Таму вось трэба набрацца цярпення, сіл. Трэба, каб у душы было немерана многа любові да дзяцей. І тады ўсё атрымаецца. Наконт дзяцей, а якія якасці вы стараецеся, можа, выхаваць
у своих вучняў, што хочаце ў іх укласці? Заўсёды, калі я пачынаю свой новы дзень, я заўсёды памятаю аб тым, што трэба зрабіць нейкія добрыя ці хоць одну добрую справу. Дапамажы таму, хто вельмі чакае ад цябе дапамогі. І заўсёды пра гэта гавару дзецям. Я вучу іх быць добрымі. Я вучу іх больш аддаваць, чым патрабаваць для сябе. І я ўжо так, чалавек не малады, жыццёвы вопыт ёсць, і ведаеце, я заўважыла ўжо давно, чым больш ты аддаеш, тым больш табе звяртаецца. Нават не толькі ў нейкіх духоўных, скажем так, духоўным сэнсе, але нават у матэрыяльным. Нават у матэрыяльным. Поэтому вот дзецям гавару, часто прывожу такі прыклад дзецям, калі у вас ёсць нейкая капеечка, і вам вельмі хочацца за гэтыя грошыкі купіць чыпсы, якія нашкодзяць вашаму здароўю. Купіце лепей кусочак нейкай каўбаскі кату, які вельмі хоча сядзець і вельмі хоча есці, і неведама, хто яго, ведаеце, зробіце ў 2, 3, 5 разоў для сябе лепш. І для свайго фізічнага, і для свайго духоўнага здароўя. Вось часта пра гэта гавару дзецям. Вучу іх быць добрымі, вучу дапамагаць тым, хто. Урок доброты ад Наталіі Гончаровны. Вось, працягваем. Вось вы зараз кіраўнік. Якія, на ваш погляд, такія самыя асноўныя памылкі могуць быць у кіраўніцтве? Галоўная памылка – гэта калі кіраўнік забывае, што ён чалавек і толькі застаецца кіраўніком. Самае галоўнае не забываць, што ты такі самы чалавек, з якімі ты працуеш. Абсалютна. З такімі ж праблемамі, з такімі ж радасцямі, бедамі. Ніколі пра гэта не трэба забываць. Заўсёды трэба заставацца чалавечным. Галоўная якасць для мяне, як для кіраўніка, гэта заставацца чалавекам. І ведаеце, я часта і раблю так, нават рискні сабой, але дапамажы другому. Таму што ў цябе больш нейкіх паўнамоцтваў, у цябе больш, ты павінен так зрабіць. Ты павінен так зрабіць. Ты кіраўнік. Ты кіраўнік. І гэта галоўнае. Это галоўнае. Не забыць, што ты чалавек. Бо, ёсць такая ж пагаворка, дай уладу, пазнай, што за чалавек. Конечно. Таму, я лічу, што мы ўсе аднолькавыя людзі. І, напэўна, у калектыве, у якім працуеш, ёсць і дабрэйшыя, і разумнейшыя, і лепшыя людзі, чым ты. Чым ты адрозніваешся? Толькі пасадай. Толькі пасадай. Пасада нічога не павінна змяніць. Яна патрабуе ад цябе выкладвацца. Я ж кажу, нават рызыкі такія часта, трэба і рискнуць. І на працы гэта одна вялікая сям'я, і дома одна вялікая сям'я. А вось давайте крыху паговорым пра вашы хатнія справы. Можа, чым цікавым займаецеся? Канешне, я вельмі люблю вязаць. І вось заўсёды імчуся да хаты, асабліва калі няма агародаў, таму што я таксама люблю і агародную справу. Так, імкнуся, скарэй імчуся дадому, таму што там уже нейкі праект чакае, ляжыць, вяжу крючком, вяжу спіцамі, і гэта мяне і дае нейкі супакой, і гэта і полезна, гэта і потому што мае дзеці любяць гэтыя рэчы. Сама люблю насіць тое, што звяжу. Бо зроблена з душой. І дзяўчаты таксама маі любяць вельмі, носяць з задавальненнем, таму вельмі люблю вязаць. Вельмі люблю вязаць. І, практычна, можа, толькі кароткі нейкі час летам, калі няма асаблівага часу ўжо там займацца. А так вечарамі вось прыйшлі да хаты. Такі сезонная работа. Павячэралі, і наперад, спіцы ў рукі
і усі дурні думки з голови. А сегодня у нас программа про мотивацию, про белорусскую мову, про белорусские стравы. Готовим по-карелицки. А зараз ось такий коротенький бліц-опрос. Ви не супроть? Не супроть. Ось, протягните фразу. Мой любимый фильм. Пригоди Шерлока Холмса і доктора Ватсона. А пошні гроші я потрачу На того, хто у їх більш має потребу. Так, добре. Увечері мяне радує. Что день закончился, что все дома, все живые, что у всех все добро. Лепший подарунок для меня. Это подарунок от моих родных, и не важно, что это. Прочинаючися раніцою для мене завсёды. Важно, что я прочнулась, я завсёды благодарю Бога за то, что я прочнулась, что живые, здоровые все мои родные. Я вспоминаю тых, кого уже нема за мною и кто на небесах. Ну и прошу, каб еще один день прошел для нас усіх спокойно, добро, каб не было ніяких дурных звесток, і бягу на кухню, де чекають уже коти, сковородки, каструлі і так далі. Так, добре. Сям'я гэта? Сям'я – гэта тыя людзі, без якіх я не уяўляю сваё жыццё, без якіх я не магу дыхаць. Гэта і тыя, хто жыве са мной, і тых, каго ўжо няма, і хто глядзіць на мяне з нябёсаў. Сям'я – гэта усе мы. Беларуская жанчына гэта? Ну, гэта жанчына, якая можа ўсё. Яна ўсё ўмее, яна ўсё робіць. Ну і асноўнае гэта жанчына, якая з'яўляецца стрыжнем сям'і. Гэта тая, хто зберагае сямейны ачаг, ну, вельмі моцная, якая можа ўсё. Я згодна з вами. Ну ось і скончився наш коротенький бліц-опрос. І настав самий смачний момент нашої програми. Як усьо апетитно виглядає. На жаль, ви, поважані глядачі, не можете уявити, який тут приємний пах. Аж но слинки текуть. Ну що, починаємо готувати нашу страву білоруською. Ну, я пропоную, так як дядулі і бабулі, Ага, руками. давайте. Ось мочанку так і ели. Можна завернуть у блинчик кусочек колбаски, обмакнуть, і ось гэта так. Слухайте. Так смачно з'їсти, получается. Так. Смачно есть. Вам так само. Так, мне что, я с руками нормально не справляюсь. Смачно. Ну, не дрянно вдалося. Ядренно. Такое, знаете, раница у неделю. У бабули, да, смачно, блинцы, мочанка. До речі, це все я ще готувалася в печі. Я ще свій особливий такий дух мела. Такого димка трохи. Ну, у нас криху інакше, але так само смачно. Любите белорусское, купляйте белорусское, готуйте белорусское, любите Беларусь. Згодна.